Адразу 3 карпусы былой фабрики «Кім» плошчай больш за 13 тысяч квадратных метраў прададзены з аўкцыёну. Будынак кандыцыянераў, фарбавальны цэх і 5павярховую прыбудову набылі жыхары Віцебска. Сума сделкі амаль $500 000 рублёў. У будучым тут магчыма размяшчэнне як аб'ектаў вытворчай дзейнасці, так і бытавога абслугоўвання насельніцтва. У цэлым красавік для камітэта дзяржмаёмасці аблвыканкама аказаўся самым выніковым за апошнія гады по продажи маёмасти, якая не выкарыстоўваецца. Самым дорогим объектом из проданных на аукционах с начала года стал комплекс объектов Витебского центра стандартизации и метрологии по улице Терешковой, 23. Цена продажи составила почти 800 000 рублей. Комплекс объектов включает в себя административно-бытовой корпус и материальный склад общей площадью более 2000 квадратных метров. Покупателем стало частное предприятие, которое расположено по соседству и будет использовать комплекс для расширения своей производственной деятельности. На ближайшее время комитетом назначено более 80 аукционов по продаже неиспользуемых объектов госимущества. Большинство объектов предлагаются к продаже с установлением начальной цены, равной одной базовой величине. Усяго з пачатку года камітэт дзяржмаёмасці правёў звыш 50 выніковых аўкцыёнаў. Гэта дазволіла не толькі папоўніць дзяржаўны бюджэт на суму $2,5 мільёна рублёў, а і задзейнічаць маёмасць, якая не выкарыстоўвалася ў развіцці рэгіёна.